на вулиці Високого. Похваленный Иисус Христос. Праз некалькі хвілін распачнецца ўрачыстая імша вячэры Пана. Падчас святога пасхальнага трыдума касцёл урачыста азначае найбольшую таямніцу нашага адкуплення. У асаблівых цэлебрацыях успамінаючы укрыжаванне, пахаванне і змётвых паўстання свайго Пана Езуса Хрыста. Сёння мы збіраемся вакол Хрыста Пана, як вучні на апошняй вячэры. Удзельнічаем у тых жа падзеях. Пан Езус сам запрашае нас да супольнага стала. Ён возьме хлеб і віно
и пераменить их у свое тело и кроў, каб нас накормить. Усё гэта Ён чыніць з любові да нас. Перад адыходам да Айца Христус пакіне нам запавет любові, нягледзячы на ноч здрады і нявернасці, нягледзячы на блізкую муку і крыжовую смерць. Гэтым запаветам з'яўляецца Ён сам. Езус застаўся з намі ў сакраментальных знаках, асабліва ў Эўхарыстыі і святарстве, устанаўленне якіх сёння ўспамінаем. Чыніць гэта Дух Святы, моцай якога жывём. Адыходзячы, Христус абавязаў нас да ўзаемнай любові. Гэта мы бачым на прыкладзе, калі Пан Езус мые ногі сваім вучням. Так Ён загадаў нам кіравацца ў жыцці гэтым прынцыпам любові. Гэта мой запавет, каб вы любілі адзін аднаго, як я узлюбіў вас. Калі ласка, зрабіце па цэнтру для працэсіі.
святим і чистим, і руки ваші намастил, як святари добра мов неба, ведите за собою всіх, праз руки ваші, дар хлеба, подав для вірників своїх. Праз вас він слово промовляє, а ви Христа даєте нам. Нехай же вас благословляє на кожному кроку Бог і Пан. Нехай у всіх складаних справах Він буде мудрістю для вас. Марія, матіха і ласкава вас отуляє у кожний час. У гэты прыгожы і такі важны дзень устанаўлення сакраменту Еўхарыстыі і святарства, углядаючыся ў таямніцу вашага паклікання праз Езуса Христа, найвышэйшага святара, хочацца падзякаваць Пану Богу за дар вашага служэння, за вас, дарагія нашы святары. Дзякуем вам за штодзённае пастырскае служэнне. Дзякуем за штодзённы прыклад жыцця, за кожную Еўхарыстыю, за Слово Божие, казанні, за споведь, за молитву, за благословение, за працу з моладдзю, з дзецьмі, з людзьмі старэйшага ўзросту, за пэўныя такія павышанні, духовную падтрымку для хворых, за ваши усмешки, за ваши добрые чулыя сэрцы, за вашу падтрымку, спагаду, дапамогу, за все тыя ласкі, якія мы атрымліваем дзякуючы вашаму служэнню. Хочацца пажадаць, каб заўсёды вам спадарожнічала гэта блізкасць Бога, таго, хто паклікаў вас да гэтага служэння, і каму вы аддалі сваё жыццё. Са святам і дзякуем Пану Богу за тое, што вы ёсць, за тое, што вы з намі. Дякую великі за віншаванне, за дар вашої молитви, нястомної молитви кожного дня, за всю оказаную доброню від вас, яку ми отримуємо, так само кожного дня, так направду, щиро вам дякую. Дякую, що ви є, що є для кого служити, є з ким бути, для кого промовляти. І є для кого відправляти святу імшу, тому за так само при вашу присутність у нашому житті. Щиро вам дякую. Нехай Боже благословення наших рук, наша молитва буде найліпшою узнагороду для кожного з вас. В ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амінь. Пан з вами. Вітаю вас, Хане, на гэтую Еўхарыстыю, на гэтай святой мшы, якой ми розпочинаємо святий Тридун Пасхальний. Віншую всіх вас, бо ми скончили пост. А до гэтага часу гэта не пост, гэта ўжо літургія пасхальная, якая працягваецца аж на 3 дні. Ось сённяшні гэтым знаком крыжа, яким ми розпочали гэту літургію, ми уваходзім ужо у святкаванне, у перажыванне вялікіх таямніцаў.
Таму сёння пасля літургіі не будзе благаслаўлення. Так і ўсе мы так у цішыні разыдземся в сваіх дамах да сваіх абавязкаў чи заданняў. Але так naprawdę надалей будзем трываць у гэтай літургіі. Заўтра Вялікая Пятніца, дзень смерці Езуса Хрыста. І субота, у якую мы ўводзім ужо вось праз вігілію пасхальную у свята з мёртвых паўстання нашага Пана. Яны просім Бога, каб так перамяніў наша сэрца, каб гэтыя 3 дні мы перажылі сапраўды вось як одну такую літургію, не толькі калі будзем збірацца тут на літургіі ў капліцы нашай, але таксама на працягу ўсяго дня, ўсё, што будзем чыніць. Усе нашы размовы, нашы абавязкі, наша праца, якія будзем выконваць, нашы сустрэчы, нашы размовы. Перажывім гэта як літургія, як тое, што мае служыць Господу, на яго праслаўленне, на яго хвалу. Каб мы праслаўлялі Господа усім сабою, тым, кім мы ёсць так naprawdę. Ну а сёння ў асаблівы спосаб хочам, уваходзячы ў гэты трыдум пасхальны, у Вялікі Чацвер, хочам Богу дзякаваць за дар Эўхарыстыі, дар святарства. За тое, што Езус Хрыстус захацеў застацца сярод нас, жывы і праўдзівы, так блізка для кожнага з нас, каб мы маглі з ім сустрэцца і будаваць такія глыбокія адносіны. Няхай Ён спадарожнічае нашай гэтай малітве, натхняе, перамяняе наsze сэрцы і дае дар засяроджанасці. Каб годна ўдзельнічаць у гэтых святых таямніцах, перапросім добрага Бога за ўсе нашы грахі і правіны. Сповідаюся. Богу Всемогутному і вам, брати і сестри, що зграшив я вельми, думкою, словом, учинком і занядбанням. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов і святих, і вас, брати і сестри, помолиться за мяне, да Пана Бога нашего. Нехай змілуецца над намі Бог усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Аминь. Amen.
Podczas gdy Świętej Mszy modlimy się w następnych intencjach, a Bożym błogosławieniu, всіх patronnych łaskach dla Iriżowej Światlany z nagody Dnia Narodzenia. Tak samo Bożym błogosławieniu, jakie macie Bożej dla Ananiczyniana z nagody Dnia Narodzenia, spełniło się 15 lat. Molimy się tak samo всіх patronnych łaskach dla Ducha Świętego, dla świętorówniki pracujących w naszej parafii. Molimy się. Boże, my uszanowujem najświętejszую wieczeru, podczas jakoj Twój jedynorodny Syn перед tym, jak oddać siebie na śmierć, покинул Kościołu nową i wieczną ofiarę i po siłach swojej lubowi. Prosimy Ciebie, daj nam z tej wielkiej tajemnicy czerpać pełnotę życia i lubowi. Przez Pana nasza Jezusa Chrysta, Twojego Syna, jaki z Tobою żyje i władary w jedności Ducha Świętego, Bóg prazusie wieki wieczny. Розпочинається літургія слова. У першым чытанні пачуем пра спажыванне пасхальнага ягняці, якім карміўся выбраны народ у ноч яго вызвалення. Гэта вызваленне было пачаткам таксама і нашага вызвалення, здзейсненага Христом, баранкам Божым, які праз сваю кроў выбавіў нас з няволі граху і смерці. Пакармам вызвалення Божага люду новага запавету, гэта значыць нас, з'яўляецца Еўхарыстыя. Святы апостол Павел у другім чытанні перадае нам апісанне ўстанаўлення Еўхарыстыі. Чытанне кнігі Зыходу. У тыя дні сказаў пан Маісею і Аарону у зямлі егіпецкай: месяц гэты няхай будзе ў вас пачаткам месяцаў. Ён для вас будзе першым сярод месяцаў года. Звярніцеся да ўсёй грамады Ізраіля і скажыце: у 10-й дзень гэтага месяца няхай возьме сабе кожны ягня для сваёй сям'і, ягня для дому. Калі ж сям'я будзе малая, каб з'есці ягня, то няхай разам з бліжэйшым да яго дому суседам возьме ягня паводле колькасці людзей. На кожнага столькі, колькі можа з'есці, разлічыце гэтае ягня. Ягня павінна быць без загану, самец, аднагадовы. Выбраць можаце яго з ягнят або казлянят. І будзе яно ў вас да 14-го дня гэтага месяца. А пасля ўся грамада Ізраіля зарэжа яго на змярканні. І возьмуць ягоную кроў і пазначаць ёй вушакі і бэльку над дзвярамі ў дамах, дзе будуць есці яго. Няхай у гэтую ноч з'ядуць мяса ягонае спечанае на агні. Будуць есці яго з праснакамі і горкімі травамі. Так будзеце есці яго. Сцёгны вашыя будуць апаясаныя, сандалі на нагах вашых і кій ваш у руках вашых,
есці будзеце паспешліва, бо гэта Пасха Пана. У гэтую ноч я прайду па зямлі егіпецкай і заб'ю кожнага першынца ў зямлі егіпецкай, ад чалавека аж да жывёлы, і ўчыню суд над усімі багамі Егіпта. Я Пан, і будзе кроў знакам на вашых дамах, дзе вы будзеце. І калі я ўбачу кроў, адміну вас, і не будзе сярод вас згубнага мору, калі буду караць зямлю егіпецкую. І дзень гэты будзе для вас на ўспамін, і будзеце святкаваць яго, як свята Пана, праз усе пакаленні вашыя. Паводле вечнага загаду будзеце святкаваць яго. Гэта Слова Божае. Дякуем Пану Богу. Келих заповету, гэта кроў збаўцы. Келих заповету, гэта кроў збаўцы. Чым аддзячу я Пану за ўсе дабрадзействы яго для мяне. Келих збаўлення ўзніму і буду заклікаць імя Пана. Келих заповету, гэта кроў збаўцы. Каштоўная ў вачах Пана смерць яго святых. Я слуга твой, сын слуги твоей, ты разорвал мои кайданы. Келих заповету, гэта кроў збаўцы. Я принесу тебе ахвяру хвалы и буду закликать имя Пана. Виконаю свої обіцяння для Пана перед усім його народом. Келих заповету, гэта кроў збаўцы. Читання першого послання святого апостола Павла до Коринтянам. Браты, я прыняў ад Пана тое, што і вам перадаў, што Пан Езус у тую ноч, у якую быў выданы, узяў хлеб, падзякаваў, паламаў і сказаў: «Гэта цела маё, якое за вас будзе выдана. Гэта чыніце на маю памяць». Таксама узяў пасля вечары келіх і сказаў: «Гэта ёсць келіх новага запавету ў крыві маёй. Кожны раз, калі яго будзеце піць, чыніце гэта на маю памяць. Кожны раз, калі будзеце есці гэты хлеб і піць гэтага келіга, абвяшчайце смерць Пана, покуль ён не прыйдзе». Гэта Слова Божае. Дякуем Пану Богу. Хвала Тебе, Владар веков. Хвала Тебе, Владар веков. Даю вам новую заповедь, как любили один одного, як я полюбил вас. Хвала Тебе, Владар веков. Пан з вами. І
Читание Святого Евангелия паводле Яна. Перад святам Пасхі Езус, ведаючы, што прыйшла ягоная гадзіна перайсці з гэтага свету да Айца, палюбіўшы сваіх у свеце, да рэшты палюбіў іх. І падчас вячэры, калі д'ябал ужо схіліў сэрца Юды Сымонавага Іскар'ёта, каб выдаць яго, Езус, ведаючы, што Айцец усё аддаў у рукі ягоныя, і што ён выйшаў ад Бога і да Бога ідзе, устаў з-за стала, скінуў верхнюю вопратку і, узяўшы палатно, падперазаўся. Потым наліў вады ў місу і пачаў абмываць ногі вучняў і выціраць палатном, якім быў падпярэзаны. Падышоў да Сымона Пятра. Той сказаў яму: «Пане, ты хочаш абмыць мне ногі?» Езус адказаў яму: «Тое, што я раблю, ты цяпер не разумееш, але зразумееш пасля». Сказаў яму Пётр: «Не, не абмыеш ніколі маіх ног». Езус адказаў яму: «Калі не абмыю цябе, не будзеш мець удзелу са мной». Сымон Пётр кажа яму: «Пане, не толькі ногі, але і рукі і галаву». Сказаў яму Езус: «Абмытаму трэба толькі ногі абмыць, бо увесь чысты. І вы чыстыя, але не ўсе. Бо ведаў, хто выдасць яго, таму сказаў: не ўсе вы чыстыя». А калі абмыў ім ногі, апрануў вопратку сваю і зноў сеў за стол і сказаў ім: «Ці разумееце, што я зрабіў вам? Вы мяне называеце настаўнікам і панам, і добра кажаце, бо я ім ёсць. Калі ж я, пан і настаўнік, абмыў вам ногі, то і вы павінны абмываць ногі адзін аднаму. Я даў вам прыклад, каб і вы рабілі, як я зрабіў вам». Гэта слова Пана. Umiłowani w Chryście, braty i siostry, na mszu Wieczory Pana Kościół nam daje dwa pisania ustanowienia Eucharystii. Одно świętego Pawła, święte posłanie do Koryntianów, tak dobro, tak samo nam znane, bo jak udzielniczyłem u Eucharystii, Świętej Mszy, my czujemy te słowa, to ciało moje, to krew, kielich, krwi moje. Ale tak samo mamy jeszcze сегодня poczuli Ewangelię powodle Jana, jaki tak samo сегодня opisuje Eucharystię, ale już w inny troszkę sposób. U Świętego Jana nie ma, jak бачимо, слова установлення Eucharystii, tak jak u Pawła, ale jest znak. Wiemy taki wyraźny i ważny. U Kościoła go nazywa mandatem, zapowiedź, znak albo obraz obmycia nóg. I
Трэба сказаць, што гэтыя тэксты вельмі цудоўна дапаўняюць адзін аднаго. У Паўла мы бачым тое, што Езус кажа, што Езус прамаўляе. А у святого Яна мы бачым так напраўда, у якім духу Езус Христос гэта ўсё выконвае, у духу служэння. Калі пахіляецца над сваімі вучнямі і абмывае ім ногі. Гэтыя два апісанні паказваюць так напраўда, чым ёсць Эўхарыстыя, і нас гэтага вучаць. Каб мы не толькі зразумелі вось словы, але таксама адчулі і перажылі вось гэты дух, у якім гэта Эўхарыстыя адбываецца. Бо у кожнай Эўхарыстыі аб'яўляецца сам Бог, Бог, які прыходзіць, каб служыць. Бог, які прыходзіць, каб быць для нас. Нема іншай рэлігіі, таму хрысціянства гэта адзінае, праўдзівае. Там, дзе Бог настолькі любіць чалавека, што гатовы аддаць сябе, гатовы стаць слугою. Каханая Эўхарыстыя таксама вучыць нас аб тым, што кожная святая імша з'яўляецца пэўнай місіяй для нас, пасланнем. Гэта не проста пабожны удзел у імшы святой. І на гэтым усё, і расходзімся, і больш ужо нічога як бы нас не датычыць. Але гэта за кожным разам менавіта вось пасланне, місія, з якой Бог рассылае нас. І сёння мы, калі чуем у гэтым другім чытанні паслання Павла да Карынцянаў, які кажа, бо хто есць і п'е, не туды паглядзеў, кожны раз, калі будзеце есці гэты хлеб і піць з гэтага келіха, абвяшчайце смерць Пана, пакуль ён не прыйдзе. Абвяшчайце Пана. Калі гэта ёсць місія, з якой Бог нас пасылае падчас кожнай Эўхарыстыі, падчас кожнай святой імшы. Не толькі мы прыходзім, каб есці і піць цела і кроў Езуса Хрыста, чылі спажываць яго, прынимаць. Але прыходзім, каб таксама быць пасланымі, каб выйсці адсюль вось гэтым адчуваннем патрэбы абвяшчаць Пана, дзяліцца тым, што я сам перажыў, што я сам спаткаў, чаго я дасведчыў, у што моцна паверыў, прыняў, чым хачу жыць. Гэтым хачу таксама дзяліцца з тымі, хто побач, з тымі, хто гэтай праўды патрабуе, хто яе яшчэ не адкрыў, хто яшчэ не сагрэўся каля жывога Бога, прысутнага, дзейснага, моцнага. Калі таму сёння так моцна вось гэта такое заахвочванне і таксама Евангелія, якая таксама гаворыць аб місіі. З аднаго боку мы бачым Езуса Хрыста, які прыходзіць і пахіляецца над сваімі вучнямі. І напэўна гэта так аж неёмка, што Пан і Бог, Езус Христос, стае перад сваімі вучнямі і абмывае ногі. І таму таксама Пётр, так аж в гэтым усім здзіўлены, кажа, не, ты не будзеш абмываць мне ногі, не разумеючы так напраўду, што гэта значыць. Але гэта не толькі адзіны вось такі момант у Святым Пісанні, бо Езус Христос аб гэтым ужо і раней таксама гаварыў. Калі мы бачым Евангелія паводле Лукі, 12 раздзел,
дзе чуем такія словы, якія Єсус Христос, говорячи, закликаючи до чування, говорить: щасливі тыя слуги, які гаспадар знойдзе ў чуванні, калі прыйдзе. Сапраўды кажу вам, што ён падбяражэцца і пасадзіць іх, і падышоўшы пачне служыць ім. Яны святы Лука, опісваючы гэтае тое, што будзе ў небе, гаворыць аб тым, што Єсус Христос там будзе служыць тых, хто засядзе за столом. Ісус Христос будзе тым, который прыходзіць, каб служыць, і хто праўду нястомна прыносіць і здзяйсняе. І так вельмі важна, каб мы гэту праўду прынялі і перажылі. Не толькі прынялі вось так на слых, але ўсім сабою перажылі гэту праўду, бо яна так вельмі моцна нам патрэбная для таго, каб адчуць і быць паслушным той місіі, аб якім гаворыць Єсус Христос, так само у Писанні Евхаристії паводле святого Яна, який каже: і дітей ви так чиніте, і дітей ви обмивайте, і дітей ви похиляйтеся над чоловіком у потребі, над тим, хто сьогодні терпить, тим, хто сьогодні вас потребує. Гэта ўсё вынікае з Евхаристії. Гэта ўсё бярэ пачатак менавіта з майго перажывання, моей сустрэчы жывой і правдзівай з Бога тут, на гэтай Евхарыстыі. Ад гэтага залежыць тое, як я тут перажыву, насколькі я сустрэнуся тут жывым Бога, насколькі адкрыю сваё сэрца, будзе залежаць, насколькі я буду паслушны гэтай місіі, насколькі гэта місія для мяне будзе чымсьці важным, настолькі, што я не магу ўжо затрымацца, але хачу дзяліцца тым, што сам перажыў. Хачу быць падобным да майго Пана і Бога, які мяне абмывае, які мяне ачышчае, які мне служыць. І калі так, то я не магу не служыць, не магу не быць падобным да того, хто першы мяне палюбіў. Яны Бог ніколі не прыніжае чалавека, але наадварот, заўсёды узвышае. І гэта прагненне Езуса вось в гэтым чыне абмыцця ног апосталаў, каб узвысіць чалавека ў адрозненні ад злога духа, які заўсёды хоча прыніжыць, знішчыць, перакрэсліць, сказаць, што ты нічога не варты, што ты грэшнік, што для цябе застаецца толькі смерць. Бог гэта твоє говорить: ні. Ти створений до життя. І я вертаю твою годність, я вертаю твою вартость, твою великость, менавіта собою, своєю присутністю. Мене так вельмі важно, каб ми менавіта вось з Евхаристії черпали гэтую правду. Калі удзельнічаем ёй, калі прыходзім, пахиляемся, прынимаем Езуса Христа, так як сёння святы Павел каже, він далей папярэджвае. Він каже: бо хто єсть і п'є, не зважаючи на тіло Пана, а ведаем, що тілом Пана то всі ми з'являємося, той єсть і п'є на своє осудження. Бо говорячи про, пишучи до Коринтянам, він ведав, що у них там були такі поділи свої. Не було ось гэта такой духа служання, духа адзінства. І тому каже, що ви єце і п'єте, через Евхаристія ніби звонку здійсняється, і вона не відбувається. Тому що ви не служите Пану, не служите один другому. Тому гэта послання, гэта місія так вельмі важна і патрэбная, каб ми у своєму житті обвящали Пана. І так само, так як Христос, були тими, хто узносить, вертає годність. Стільки вокруг нас є принижених, смутних, запущеними руками, головами, відчуванням безсилля. Так направду Єсус Христос посилає кожного з нас менавіта дає, каб ми були стали тими, хто їх піднесе на духу, верне їх почуттю вартості і годності. Але гэта можна ўчыніць толькі тады, калі сам я дасведчу і перажыву гэта на Евхарыстыі.
приму это и з удзячнасцю скажу, Пане Боже, дзякуй Табе за тое, што Ты мяне сёння ўздымаеш, што Ты мяне сёння напаўняеш, што даеш мне сябе, жывога, дзейснага, поўнага моцы. Яна за хвіліну адбудзецца вось гэты знак мандату, які ў традыцыі Касцёла заўсёды адбываўся. Момент абмыцця ног. Сёння так naprawdę Jezus Chrystus stanie перед кожным з вас, каб абмыць вам ноги, каб пахіліцца над вами, каб узняць вашу годнасць, вашу великасць. Сёння мы будем мець тут 4 такія ахвотнікі, якія будуць удзельнічаць у гэтым абрадзе, але калі хтосьці, хто адчувае, можа, мае натхненне і сёння хацеў бы таксама гэты абрад перажыць, то ёсць такая магчымасць сёння. Не саромейцеся, можна падысці сёння будзе і абмыю ногі кожнаму, хто хацеў бы прыняць вось гэта служэнне самого Езуса Хрыста, перажыць гэту сустрэчу з Богам, які пахіляецца над намі. Таму, калі будзе такое натхненне, такое адчуванне патрэбы, вось сустрэцца з Хрыстом, які служыць, то не саромейцеся, таксама запрашаю сюды тут да алтара.
адбудзецца абрад устанаўлення лектараў. Кандыдаты складуць абяцанне святыя дзеянні лектара выконваць пабожна, старанна і радасна, пасля чаго атрымаюць кнігу святога пісання і асвечаныя крыжы. Няхай падыдуць тыя, хто сёння будзе ўстаноўлены у нашай парафіі лектарам. Алексей Баевич, Евген Малиновский, Владислав Баевич, Петр Шимак, Ян Ананич, Артем Каплун, Павел Борисенок, Вадим Кривенький, Аркадий Минкевич, Игорь Кленцевич и Федор Туркин. Шановный ksiądz proboszcz Олег, это молодые люди, юнаки, собранные тут, просят быть допущенными до паслуги парафіяльных лектараў падчас літургіі і цэлебрацыі набажэнстваў. Ці заслугоўваюць яны на тое, каб ім была даверана ганаровая служба лектараў падчас літургічнага сходу? Так, таму што годна спаўняючы паслугу міністранта уже некалькі гадоў і добрасумленна ўдзельнічаючы ў падрыхтоўцы да выканання новай паслугі, яны далі доказ сваёй духоўнай сталасці і шчырага клопату пра Божыя справы. На хвалу Бога адзінага ў Святой Тройцы прымаем гэтых маладых людзей да групы парафіяльных лектараў. Дзякуем Пану Богу. Покорно просім Бога Айца, каб благословіў гэтых сваіх сыноў, выбраных на лектараў, няхай старанна выконваюць давераныя ім абавязкі, абвяшчаюць Хрыста і аддаюць хвалу Айцу, который ёсць у небе. Дзякуючы Пану Езусу за ласку міністранцкага паклікання, абяцаю святыя дзеянні лектара выконваць пабожна, старанна і радасна, на хвалу Божию і дзеля добра парафіяльнай супольнасці. Абяцаю клапаціцца пра стан Божай ласкі ў маёй душы, а таксама жыць паводле абвяшчанага Божага слова. Амен. Божа, крыніца святла і дабрыні, Ты паслаў свайго Сына, слова жыцця, каб аб'явіў людзям таямніцу Твоей любові. Благослови гэтых наших братоў, выбраных для паслугі лектарскай паслугі. Учыні, каб няспынна, разважаючы Твоё слово, яны сталіся праз яго сфармаваны і верна перадавалі яго сваім братам. Праз Христа, Пана нашага. Амин. Прыми книгу Святого Писания и верно передавай Божие Слово, как усё мацней дзейнічала у людских сердцах.
Panie, uczył Ty nas, Bóg jest Прийми Святого Писания и верно передавай Божие Слово, как все мощнее действует у людских сердцах. Бог есть любовь, размуку свою и крышь. Прими книгу Святого Писания и верно передавай Божие Слово, как все мощнее действовало у людских сердцах. Бог есть любовь, любовь Прими книгу Святого простая, Писания и верно передавай Божие Слово, все мощнее действовало у людских сердцах. любовь тихая, Бог есть любовь. Прими книгу Святого Писания и верно передавай Божие Слово, как все мощнее действовало у людских сердцах. Бог есть любовь. Прими книгу Святого Писания и верно передавай Божие Слово, как все мощнее действовало у людских сердцах. Нам да помогает жить, Бог Прими книгу есть Святого Писания и верно передавай Божие Слово, как все мощнее действовало у дает людских сердцах. силы нам, Бог есть любовь. Прими книгу Святого Писания и верно передавай Божие Слово, как все мощнее действовало у Бог людских есть сердцах. любовь. Я наперемогает смерть, Бог есть Прими книгу Святого Писания и верно передавай Божие Слово, как любовь, все мощнее пробачает действовало у нам людских сердцах. грех, Бог есть любовь. Любовь лечит нас из Прими книгу ран, Святого Бог Писания есть и верно передавай Божие любовь. Слово, как все мощнее действовало у людских Она сердцах. умацовывает нас, Бог есть любовь. Дає сенс життю, Прими книгу Бог Святого есть Писания и любовь. верно передавай Божие Слово, как все мощнее действовало у людских Пане, сердцах. вчив Ти нас, Бог есть любовь. Раз множество Твоих ласк, Бог есть любовь. Размуку свою и крышь, Бог есть любовь. Раз избавление от суд, Бог есть любовь. Теперь осветим крыжи необходимого наш лектора. Молимся, повстань. Благослови, Пане Божа, гэтые крыжи і ўчыні, каб для лектараў яны якія будуць іх насіць, нагадвалі пра хрысціянскую годнасць і ахоўвалі іх ад зла сучаснага і вечнага. Праз Хрыста, Пана нашага. Амин. Любовь
працовує нас, Бог есть любов, дає сенс життю, Бог есть любов. Пане, учив ти нас, Бог есть любов, раз множество твоих ласк, Бог есть любов, раз муку свою и крыш, Бог есть любовь, раз избавление суд, Бог есть любовь. Віншуем новоустановленых лекторов. Еще один брат, уже апошні. На сьогодні ще лектори, які були некілька років тому установлені в нашій супольності, обновлять свої обіцяння, отримають золоті крижі і нове посвідчення. Запрошую. Андрей, Ілля, Даніель, Стас, Богдан, Стас, Максим і Ілля. Только и вас просим обновить свои обіцяння і служення. Дякуючи пану Єзусу за ласку міністранського покликання, обіцяю святые дені лектора виконувати побожно, старанно і радостно, на хвалу Божию і деле добра парафіяльної супольності. Обіцяю гласиться про стан Божої ласки у моїй душі, а так само жить погодле обещанного Божьего Слова. Амин. Иисус Христос, Бог и человек, наш Збавитель, сонный завсёды. Иисус Христос, Бог и человек, наш Збавитель, сёння и заўсёды. Иисус Христос, Бог и человек, наш Збавитель, сёння и заўсёды. Иисус Христос, Бог и человек, наш Збавитель, сёння и заўсёды. Иисус Христос, Бог и человек, наш Збавитель, сёння и заўсёды. Иисус Христос, Бог и человек, наш Збавитель, сёння и заўсёды. Иисус Христос, Бог и человек, наш Збавитель, сёння и заўсёды. До Бога, який про крижову ахвяру свого сина жадає,
каб мы приносили ахвяру самых себе. Узнесем наши покорные просьбы. Молимся о Божьем благословении для Папы Францишка и всех біскупов, для всех святаров Беларуси и свету. Особливо молимся о моц Духа Святого и опецы Панны Марии для ксяндза Олега, ксяндза Андрея и ксяндза Владимира, каб спашаны, целебруючи найсвятейшую ахвяру и с глубокой верой обвящаючи Божие Слово, яны сами узрастали у святости и верно служили Божьему народу. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся о покликаниях. Особливо молимся о покликаниях до монастских супольностей айцов христосовцев и сестров Назаретанов. Каб ты я зназ, кого Бог выбирає, отважно пайшли за им. Молимся так само за тых, кто рыхтуется до святарского и монастского служения у костеле, каб были верные выбранному шляху и узрастали в необходных цнотах. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся об супокое в свете, об умацаванні Божьей ласки для усіх, кто сёння несе крыж войны, несправедливости, терпения и осуждения. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся о Божьем благословении, опеку Панны Марии и дары Духа Святого для Ананечьяна, Ефішовой Святланы, Моисеевой Ганны з нагоды дня народжения, а так само для Ксении Харук у день принятия первой святой коммунии. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за померлых, особливо за померлых святаров, якія нас хрестили, благословляли суженствы и уделяли іншие сакраменты, каб Пан Бог одарил их вечным отпочинком и святлом у небе. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за нашу евхаристичную супольность, кто присутствует у каплицы и кто молится разом про трансляцию. Просим об дар живой веры, как мы покорно, отказно и послухмяно наследовали Иисуса Христа у Его святым костеле. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Боже, дякуючи Табе за найсвятейший дар откуплення, який обновляється у кожній святой імше, просим одарить нас своєю ласкою, каб ми годно удільничали у гэтай збаўчай таямниці. Праз Христа, Пана нашого. Аминь.
Молитесь, браты и сестры, как мою и вашу и ахвяру принял Бог, Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх, на прославлення і хвалу ім'я Своєго, а так само на користь нам і всьому Костьолу Святому. Пане наш Боже, да поможи нам годно удільничать у гэтых святых таямницах, бо коли мы складаем евхаристичную ахвяру, здійсняється справа нашого откуплення, праз Христа Пана нашого. Пан з вами. І з Духом Угору серце, узносимо до Пана. подякуєм Пану Богу нашому. Правды годно это и справедливо, слушно и избавенно, как мы завсёды и всюду Тебе складали подяку. Пане Святый Ойче, всемогутный, вечный Боже, праз Христа Пана нашего. И Он соправдный и вечный свята установил обрат неспынной ахвяры, и перший себе самого принес Тебе, как вяру збавлення, а нам наказал складать ее на успомин об себе. Яго тело за нас ахвяраванное, это духовный посила, який нас узмацняє, а кров за нас пролитая, это духовный напой, який нас очищає. Тому разом з хором і ангелом ми прославляємо Тебе, з радостю скрикаючи. Святий, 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 Пан Бог усемогутний, небо і земля, полная хвалы Твоей, осанна на вышиня, благословленный Той, кто приходит у имя Пана, осанна на вышиня. Милостивый Ойче, покорно просим и молим Тебе, праз Иисуса Христа, Сына Твоего Пана нашего, как принял и благословил гэтые дары, гэтые приношения, гэту святую и беззаганную ахвяру. Складаем ее Тебе найперв за Твой святый католицкий костел. Будь ласкавый, адорвать с упокоем, аховывать, яднать и керовать им во всем свете. Разом со слугой Твоим, папом нашим Франтишком, бискупом нашим Юзефом и усими, кто верно заховывает и вызнает католицкую и апостольскую веру. Памятай, Пане, про слугов Твоих, и про всіх тут присутних, віру і відданість, яких Ти ведаєш. За їх ми приносимо Тобі гэтую ахвяру хвали, і вони так само її Тобі приносять за Тебе і за всіх своїх близьких, за откуплення своїх душаў, за надею на збавлення і латавання, узносять свої молитвы до Тебе, до Бога вечного, живого и правдивого.
jedności z усім Kościołem, w najświętejszy dzień, kiedy Pan nasz Jezus Chrystus był oddany za nas, najpierw spaszano i wspominajem błogosławioną zawsze Pannu Maryję, Maci Boga i Pana naszego Jezusa Chrysta, a tak samo świętego Józefa, brannika Najświętejszej Panny, świętych apostołów i muczeników Twoich, Piotra i Paula, Andrzeja, Jakuba, Jana, Tomasza, Jakuba, Filipa, Bartolomieja, Macieja, Symona i Tadeusza, Lina, Kleta, Klimenta, Sixta, Kornelia, Kipriana, Laurencja, Chryzagona, Jana i Pawła, Kosmu i Damiana i wszystkich Twoich świętych. Przez ich zasługi i modlitwy niechaj we всім оховыває нас Твоя опека. Panie, łaskawo przyjmij, prosimy, гэтую ахвяру od nas, Twoich sługów i od усей сям'ї Twojej. Składamy je Tobie na uspomин tego dnia, kiedy nasz Pan Jezus Chrystus nakazał uczniom swoim zdійснять tajemnicy swego ciała i krwi. Zachowaj dni nasze w Twoim supokoju, zbaw nas od wiecznego osądzenia i dołączy do Twoich wybranych. Просим Тебе, Боже, мocą своей благословения освети это дары и учини их досконалую и милую Тебе ахвяры, как стали сены для нас телом и кровью Твоего наимилейшего Сына, Пана нашего Иисуса Христа. Напередодні муки, для збавлення нашого і всіх людей, это значить сьогодні, и Он узял хлеб у свои святые и достойные руки, поднял в очи до неба, до Тебе, Бога своего Отца Всемогутного, и подяку Тебе складаючи, благословил, ломал, роздавал своим учням кажучи: «Бярыце и ешьте з гэтага усе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Podobnym czynom po wieczery узял гэты пачэсны келіх у свае святыя і дастойныя рукі, зноў Табе падзяку складаючы, благословил і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчання грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прийстя в хвале. Panie, my sługi Twoje i Twój lud święty, uspоminaючи благословленную муку и воскресение, а так само хвалебное небовшествие Иисуса Христа, Сына Твоего, Пана нашего, складаем наисвятейшую величи Твоей, с Твоих даров и щедротов, ахвяру чистую, ахвяру святую, ахвяру беззаганную, хлеб святый, життя вечного и келих вечного збавления. Узглянь є милостиво і спогадно, і ласкаво прийми її, як прийняв дари праведного слуги Твоего Авеля, ахвяру патріарха нашого Авраама, і святую да беззаганную ахвяру, якую принес Тобі найвышейший святар Твой Мельхизедек. Покорно просим Тебе, всемогутный Боже,
Загадай своему святому анёлу, занести эту ахвяру на Твой небесный алтарь, перед обличчя Твоей боской величи, каб заўсёды ўсе мы, якія удзельнічаем у гэтай ахвяры алтара і прымаем найсвяцейшае цела і кроў Сына Твайго, атрымалі шчодрае небеснае благословленне і ласку. Памятай, Пане, таксама пра слугаў Тваіх, якія адышлі перад намі і са знакам веры і спяць у супакоі. Просім Цябе, Пане, дай ім і ўсім, хто спачывае у Хрысце, прабываць у месцы суцяшэння, святла і супакою. Таксама і нам, грэшным слугам Тваім, якія спадзяюцца на вялікую міласэрнасць Тваю, будь ласкавы даць удзел у еднасці з Тваімі святымі апосталамі і мучанікамі, з Янам, Стэфанам, Мацеем, Барнабам, Ігнацыем, Аляксандрам, Марцэлінам, Пятром, Феліцытай, Перпетуяй, Агатай, Люцыяй, Агнешкай, Цэцыліяй, Анастасіяй, Максімілянам Кольда, святым Янам Паўлам II і ўсімі святымі Тваімі. Вядзі просім і нас у іх супольнасць не дзеля нашых заслугаў, але дзякуючы Твайму прабачанню праз Хрыста нашага Пана. Праз якога Ты, Божа, ўсе гэтыя даброты няспынна ствараеш, асвячаеш, ажыўляеш, благаслаўляеш і нас імі надзяляеш. Праз Христа, з Христом і у Христе, Табе, Боже Ойче всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, праз усе веки вечные. Просім Отця Небесного, каб адпусціў нам грахі і захаваў нас ад злога. Который есть у небе, святися имя Твое, приди благодатство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас у спокусу, але збав нас от злого. Просім Тебе, Пане, збав нас ад усього злога. Да ласкаво супокої дні наші, да поможи нам у милосердності Твоєї, каб нам були завжди вольні від греху, заховані в всіляких неспокоях. Чекали сповнення щасливої надії прийстя збавця нашого Єсуса Христа. Бо Твое благодатство и мощь и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, спокой покидаю вам, спокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, на веру Костела Твоего, и будь ласкава згодна с Твоей волей дарить им супокоем и едность. И живешь и володариш на веки вечные. Аминь. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближним знак спокоя. Я
Ось баранок Божий, ось той, хто бере на себе грехи світу, щасливий, покликаний на вечеру Його. Пане, я не варты, каб ты увайшоў да мяне, але скажи толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя. Гэта цела маё, якое аддаецца за вас. Гэта келіх новага запаведу ў крыві маёй, кажа Пан. Чыніце гэта кожны раз, калі будзеце спажываць на ўспамін пра мяне. Сёння мы будзем з'яўляцца пры алтары, на хорах і на вуліцы.
Святого Христа. Святого Христа. Святого Христа. Молимся. Всемогутний Боже, вчини, как мы в часовом житті, умацованные вечерою Твоего Сына, заслужили стать удельниками Его небесной гостиной и живее володарить на веки вечные. Дякую великі за сьогоднішню нашу літургію. Як вже ми казали на початку, сьогодні не закінчується благословення, але протягується і завтра зустрічаємося на черговий час этого триду, розважаючи в особливий спосіб муку і смерть нашого Пана Ісуса Христа. Завтра день покутний, день стислого посту, по яким не тільки споживаємо м'ясо, але так само стримовуємося кількісно на споживання їжі. Право, конечно, говорить, а одним разом досыта можна в этот день поїсти. Запрошаємо на літургію. В 18:30 розпочнеться крижовий шлях. Після закінчення крижового шляху перейдемо безпосередньо
у літургії муки Пана. No, może zawтра teraz powiedziemy najważniejszy nasz plan. I chcę w pierwszą czergu się nie chcę powiększować naszych nowych lektorów, jakie przyjęli taką ważną i cudowną posługę, stać zwiastunami Bożego Słowa. Modlę się, aby to Słowo was, po pierwszą czergu was переменяло, kiedy będziecie go czytać, aby przechodziło przez wasze serce, aby pokoraniało się im i aby przynosiło dobry plon w waszym codziennym życiu. Winszuję Księgi naszej, jaka dzisiaj przyjęła pierwszy raz Świętую Komunię, udzielniczyła pełnością Eucharystii. Niechaj Jezus Chrystus, żywy i prawdziwy, eucharystyczny, pomnażaje Twoją любов do Jego, jeszcze больше, odczuwaj u siebie Jego присутність, uzmacniaje Ciebie, uzwyższaje, tak samo odczuwaj umiłowanej deczkoj Boga, jaki zawsze pragnie być z Tobą. Cieszę się razem z Tobą, że się nie wyszłałeś do ołtarza. I dziękuję wszystkim Wam za to udział, tej Eucharystii, tej świętej mszy. Хай добрий Бог веде вас про життя. Ну, а теперь будут шаговые. Пасля вячэры Езус адзін на адзін маліўся айцу ў аліўным садзе. Адказваючы на любоў Бога, чалавек павінен адкрыць сваё сэрца і прысвяціць час малітве і прабыванню з Богом. Цяпер адбудзецца перанясенне на свяцейшага сакраменту у цямніцу. Слава Тебе, Господи, пяням Иисус, целой дорогой крылья, Бог я классы Иисус, посеял земный правил, Ой, кто вас не завису, Бог
За Христем. Чечка горит. Иди.